На мінулым тыдні 3 дні запар па небу шныпарылі дзіўна прыгожыя аблокі. Мяняючы паступова кірунак з паўднёвага захаду на захад паўночны, вятрыска вырабляў і рознага кшталту аблачыны. Чым далей, тым мудрэй. То раскідваў цьмяныя, амаль не акрэсленыя болачкі, то ўпарта штурхаў на ўсход разнаякія постаці нябесных звяроў, раз-пораз агаляючы выкшталцоныя колеры паднябесся. Увесь час я захапляўся сумесным штукарствам неба, вільгаці і ветру, утрапёна бегаючы са здымачамі то па палетках, то па паплавах, услед уцякаючым хмарам, а часам нават даганяў іх на машыне. Апошні, так бы мовіць, болкавы дзень часткова правёў на рэчцы, дзе пашчасціла заспець самы эпагей прыродных дзівосаў. Разяўляючы з захаплення рот ды пільна пазіраючы на здымачы, нават вудзільна губляў, вяртаючыся потым па сваіх слядах, каб зноўку паспрабаваць заняцца спінінгавым вуджэннем.